Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вами у эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Правільна». У мяне не атрымаецца. Я не змагу. Я не вытрымаю. Вам знаёмыя такія слова? Можа быць, вам казалі іх неаднойчы? Магчыма, вы прамаўлялі іх самастойна. Хутчэй за ўсё, штосьці падобнае Павел чуў ад фесаланікійцаў. Але ён не выбівае мыліцы ў вернікаў і не паддаквае скаргам. Ён шукае ў іх добрае і спрабуе паказаць гэта хрысціянам у фесалоніках. Ён заўважае іх любоў, веру і цярпенне, неабходная якасць сярод пакутаў. Калі Павел пісаў пра яго фесаланікійцам, ён меў на ўвазе мужнае цярпенне. Яно не проста пераносіць цяжкасці, а валодвае імі, становіцца гаспадаром. Разам з гэтым вера ўзрастае, за верай можна назіраць, вера дапамагае ў штодзённасці. А што значыць верыць? Услаўляць Бога нават сярод пакутаў. Пра якія пакуты вядзе размову апостал? Пра тыя, што нясуць людзі. Павел добра ведаў, што значыць быць рукой пакутаў. Ён, як юдэй, з дазволу святароў пераследаваў хрысціянаў. Ён гатовы быў аддаваць іх на смерць. Пазней у пасланні ён назаве сябе катам і апошнім грэшнікам. Аднак і ён добра разумеў, што нават боль можа стаць пераапранутым дабраславеннем. Пытанне толькі ў тым, ці жадаю я знайсці карысць у жыццёвых цяжкасцях. Пакуты прымушаюць нас думаць пра сябе, а Хрыстос пра іншых. Наша любоў да другога чалавека павінна быць безумоўнай, нягледзячы на жыццёвыя акалічнасці. Ёсць фільм, заснаваны на рэальных падзеях. Ён завецца «Супраціўленне». Ён пра цяжкі для габрэяў час падчас нацызму. Пакутавалі не толькі дарослыя, але і дзеці. У адзін момант група мужчын і жанчын прыняла рашэнне не адымаць жыццё ў немцаў, а ратаваць жыццё дзяцей. Яны выратавалі больш за 10 000 габрэйскіх дзяцей, якіх пераправілі ў Швейцарыю праз мяжу. Я падумаў, насамрэч можна служыць іншым нават там, дзе гэта здаецца немагчымым. Заўсёды была і будзе непрымірымая вайна паміж навакольным светам і царквой. Вось чаму сённяшні тэкст важны. Гэта спроба даць чалавечае і Божае асэнсаванне справядлівасці і несправядлівасці. Паслухайце, што Павел піша вернікам у фесалоніках. «Бо праведна прад Богам тым, хто вас зневажае, плаціць смуткам, а вам, каго зневажаюць, радасцю разам з намі у прышэсці Господа Ісуса з неба, з анёламі моцы ягонай, у полымным вагні таго, хто помсціцца тым, што не спазналі Бога і не ўпакорваюцца звеставанні Господа нашага Ісуса Хрыста, якія прымуць кару вечную пагібель ад імя Господа і ад славы магутнасці ягонай, калі Ён прыйдзе праславіцца ў святых сваіх і з'явіцца дзівосным у дзень той усім вернікам, бо вы паверылі нашаму сведчанню». Вы чуеце Паўла? Гэта праведна. Ці правільна узнагародзіць добрых і пакараць дрэнных. Гэта сумленна даставіць скруху тым, хто прымушае параліваць іншых слёзы, і справядліва падтрымаць пакутуючых. Як бы хацелася, каб Бог адклаў усе свае справы і заняўся гэтым. Пра якіх людзей кажа апостал? 8 і 6 вершы нам малююць ясную карціну. Яны тыя, якія не ўпакорваюцца дабравесцю, не спазналі Бога, зневажаюць іншых. Яны зачыняюць не толькі вушы, але і сваё сэрца ад Евангелія. Яны яго чулі, але пакінулі без увагі. Бог для іх у гісторыі, у пропаведзях, але не ў жыцці. Калі ж у сэрцы чалавека няма слова літасці і Бога літасці, што можна чакаць ад яго?
Зло з сярэдзіны рвецца на свабоду. Гэта было відавочна Хрысту, калі ён звяртаўся да юдэяў: «За якую добрую справу вы жадаеце мяне забіць?» У Хрыста быў адказ. Божае Слова не знаходзіла месца ў сэрца гэтых людзей. «Ці не даў вам Майсей закона, і ніхто з вас не жыве паводле закона? Навошта ж намышляеце забіць мяне?» Христос паўтарае сваё пытанне і зноў ведае адказ. Ён заўсёды ў сэрцы. 100 гадоў назад у горадзе Брэсце нёс служэнне пастар Лукаш Дзекуцьмалей. Былі людзі, якія пагражалі яму на расправай. Зусім нядаўна прадстаўнікі ўлады чырванелі ад крыку ў сваіх кабінетах, калі сустракалі веруючых. У адным з малітоўных дамоў Віцебскай вобласці недобразычліўцы разбілі вокна. І гэта не адзіны выпадак. Калі Павел думае пра зло, якое нясуць людзі, ён згаджаецца: так, пакараць праведна, справядліва, правільна. Павел кажа пра бяду, пра агонь, які палае для такіх людзей, пра іх пагібель. Ён нагадвае і пра супакой для тых, хто пакутуе. Але ўсё гэта будзе не тут, а там. Апостал дарма не абнадзейвае вернікаў. Кожны, хто чытае яго радкі, разумее: ганенні да прыходу Хрыста – рэальнасць, і толькі смерць прынясе супакой. Прысудам стане нявер'я, узнагародай вера. Вера ў Евангелие і вера ў прышэсце Хрыста, пра якія пісаў апостал у апошніх вершах нашага тэксту. Яны вызначаць сучаснае і будучае чалавека. Але як жа нам перажыць сённяшнія цяжкасці? Ёсць некалькі парадаў. Першае. Глядзі скрозь абставіны. Біблія фармуе ў нас новы погляд. Павел не ашуквае вернікаў. Ён кажа пра справядлівага Бога, але не пра тэрміны справядлівасці. Для нас важна глядзець далей і бачыць больш. Менахім Бегін у сваёй кнізе «У белыя ночы» пісаў: «У зламанага чалавека няма апоры, няма суцяшэння, акрамя веры. Савецкая ўлада вярнула шматлікіх бязбожнікаў на шлях веры». У Божых руках нават гора на карысць. Парадокс Якова гучыць так: «З вялікай радасцю прымайце, браты мае, калі упадаеце ў розныя выпрабаванні». Цяжкасці павінны нараджаць не засмучэнне, а цярпенне, таму што для нас ёсць лепшая будучыня. Другое. Спачувай нявернікам. Чаму? Як пісаў Павел, у іх няма Бога, няма літасці, а значыць няма будучыні. Магчыма, аднойчы ім скажуць тое, што пачуў багач з прытчы Хрыста: «Прыгадай, ты ўжо атрымаў добрае тваё ў жыцці, а зараз адзінай асалодай застаецца пакута». Акрамя таго, за фасадам дабрабыту разбураныя сцены шчасця. Нельга быць шчаслівым без Бога. Вы можаце гэта бачыць у жыцці сваіх сваякоў, сяброў, калег. Наш добры погляд, спагадлівае слова, набожны ўчынак змогуць крыху палепшыць іх няшчаснае жыццё. Так дасвеціць святло ваша прад людзьмі, каб яны бачылі вашы добрыя справы, да іх і ўславілі Айца Нябеснага. Трэцяе. Перанось абразы годна. Прачытаў у адной кнізе: як правіла, скаргі не прыносяць палягчэння, а толькі дастаўляюць дадатковае задавальненне катам. Евангелие працуе. Мне распавялі пра аднаго місіянера. Ён шмат пакутваў ад аднаго чалавека, аднак знайшоў у сабе сілы служыць яму падчас хваробы. Шчыры клопат скарыў чэрствае сэрца. Нянавісць змянілася пакаяннем. Падарункам перад смерцю сталі вуллі і пчолы, якія па сённяшні дзень кормяць служыцеля. Так, царства Божие ўжо прыйшло, але яшчэ не ўсталявалася на зямлі. Тут жывуць злыя людзі, і я, той, хто можа апынуцца ў іх пад рукой. Разважаю над словамі Паўла і думаю: правільна не тое, што Бог пакарае адных і ўзнагародзіць другіх. Правільна, калі мы нават пакутуем, спадзяючыся на мудрасць, любоў і сілу Бога. Дык не саромейся, пісаў Павел, сведчання Господа нашага Ісуса Хрыста. Не мяне вязня ягонага, а пакутуй з дабравесцем Хрыстовым, сілою Бога. Бачыў бацьку і сына, якія па веласіпеднай дарожцы ехалі на роварах. Пры гэтым рука мужчыны ляжала на спіне юнака. Такая чалавечая дапамога мяне прымушае думаць пра дапамогу Господа. Што б ні здарылася з веруючым чалавекам, з Богам ён заўсёды ў выгодным становішчы.
Пра гэта сённяшні тэкст. Як думаеце, гэта правільная думка? Небо надо мной синеет, или в мрачный час ночной свет добра в душе лелею, потому что ты со мной. Ты своей святой рукою посылаешь мир покой. Я иду твоей тропою, твердо зная, ты со мной. Ты со мной, и с тобою легко мне везде. Ты со мной рядом в радости, рядом в беде. Ты со мной, твои милости вижу вокруг. Ты со мной, мой Господь, самый лучший мой друг. И долина тени смертной, и холодный мрак ночной не вредят душе бессмертной, потому что ты со мной. Укрепляешь, помогаешь ты своей святой рукой. Ты к отчизне направляешь, мне легко, ведь ты со мной. Ты со мной, и с тобою легко мне везде. Ты со мной рядом в радости, рядом в беде. Ты со мной, твои милости вижу вокруг. Ты со мной, мой Господь, самый лучший мой друг. И когда приду к отчизне, знаю, встретишь, пастырь мой, и мне скажешь в вечной жизни: будь навеки ты со мной. Припаду к ногам пронзенным и, услышав голос твой, прошепчу: я всех счастливей, потому что ты со мной. Ты со мной, и с тобою легко мне везде. Ты со мной рядом в радости, рядом в беде. Ты со мной, твои милости вижу вокруг. Ты со мной, мой Господь, самый лучший мой друг. И с тобою легко мне везде, рядом в радости, рядом в беде. Твои милости вижу вокруг. Ты со мной, мой Господь, самый лучший мой друг. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.